Динозавр Дайнова. Годин у Беларуси. Новини на канале Культура. Добрый день, с новинами у студии Инна Маркевич. Основная тема выпуска сегодня у Белорусской державной филармонии отбудется концерт «Будем заусёды молодыми». У Жодинским краязнаўчым музее открылась выстава Уладимира Шаркова. Хорад майстроў у Витебску объединяет сёлета не меньше за 200 народных умельцев. Про гэта и іншае далей у выпуску. Сегодня у Белорусской державной филармонии отбудется концерт «Будем заусёды молодыми», у яким выступить Авенир Бэнд, мастацкий кіраўнік Авенир Вайнштейн, солист Национального концертного оркестра Беларуси под кіраўніцтвам Михаила Финберга, заслуженный артист нашей краины Валеры Шчарыца, лауреат международных джазовых фестивалей, солист Национального концертного оркестра Беларуси Дмитрий Бударын. Дзіцячае экалагічнае свята «Зямлі маёй жывы твар», прымеркаванае да сусветнага дня навакольнага асяроддзя, пройдзе 5 чэрвеня ў Лошыцкім сюжэтна-паркавым комплексе. Запланаваны розныя акцыі і мерапрыемствы, якія прызваны звярнуць увагу на экалагічныя праблемы. У ландшафтным амфітэатры пройдзе зялёны канцэрт з удзелам школьных калектываў. Мінскі дзяржаўны турыстыка-экалагічны цэнтр дзяцей і моладзі зладзіць гульню «Зялёны лабірынт». У парку адбудзецца прэзентацыя мабільнага дадатку гульні пра рэсурсазберажэнне. Открываются перасоўныя выставы. У Жодинским краязнаўчым музее открылась выстава Уладимира Шаркова «Маляўнічая даўніна Беларусі». Уладимир Шарков, член Союза мастакоў нашей краины, шмат увагі надае станковай графіцы, працуе у тэхніцы аўталітаграфіі. На выставе у Жодзіне каля 50 твораў з выявамі архітэктурных помнікаў Беларусі, расказвае дырэктар Жодинскага краязнаўчага музея Ірына Супранович. Маляўнічая даўніна Беларусі, мастака Уладзіміра Шаркова, члена Саюза мастакоў Рэспублікі Беларусь, удзельніка міжнародных, рэспубліканскіх, абласных і іншых выстаў. Паражае гэта выстава сваёй непаўторнасцю. Уявіце, што дэманструецца дойлідства сярэднявяковае новага часу, наша беларуская архітэктура. Яе высокі ўзровень, мы бачым ратушы як факт дэмакратыі, таму што ратушы будаваліся толькі ў тых гарадах, якія мелі права самакіравання, то есть атрымлівалі магістрацкае права. А каталіцкія праваслаўныя храмы, твор талерантнасці нас, беларусаў, верацярпімасці, абарончыя замкі можна бачыць на этой выставе як узор патрыятызму, бо іх засталося не шмат. Кожны раз, калі прыходзілі ворагі, то наш беларускі народ стаяў насмерць. І вось па гэтаму можна бачыць руіны, напрыклад, Крэўскага замка, але мастак вельмі так удала перадаў іх велічнасць. Ну і, канешна, дзякуючы тым палацам, Мірскі палац, Несвіжскі палац, мы бачым высокі ўзровень наогул культуры, сувязі з іншымі краінамі, таму што запрашаліся лепшыя архітэктары заходняй Еўропы. Той, хто наведае гэту выставу, ён убачыць наогул